Толькі адзін расійскі дрон цягам ліпеня заляцеў на тэрыторыю Беларусі, паведамляе выданне «Флагшток». Паказальна, што роўна год таму была зафіксаваная рэкордная колькасць парушэнняў беларускай паветранай прасторы расійскімі БПЛА – 96. У чэрвені ж сёлета адбылося не менш за 17 падобных інцыдэнтаў. Рэзкае скарачэнне пралётаў супала з паведамленнямі пра адключэнне на Берасцейшчыне і Гомельшчыне расійскіх рэтранслятораў, якія выкарыстоўваліся для карэктавання удараў па ўкраіне. Спыніць іх працу сёлета ў чэрвені ва ультыматыўнай форме запатрабаваў ад Лукашэнкі Владзімір Зеленскі. Між тым, пралёты расійскіх ударных беспілотнікаў уздоўж украінска-беларускай мяжы фіксуюцца дагэтуль. У войска забяруць не толькі шараговых працаўнікоў, але і кіраўнікоў прадпрыемстваў, якія не даюць рады ўборачнай кампаніі. З гэткімі пагрозамі выступіў міністр абароны Віктор Хрэнін падчас нарады па рэалізацыі даручэнняў Лукашэнкі. На нядаўняй нарадзе той заявіў, што ўсе, хто, цытата, дрэнна працуе і не выконвае працоўную дысцыпліну, мусяць быць адпраўленыя ў войска на беларуска-украінскую мяжу. Тым часам гомельская міліцыя пахвалілася, што працаваць на жніве замест адпраўленых у часовыя штрафбаты ёсць каму. Паводле абласнога аддзялення МУС да працы найперш па ўборцы ўраджаю прыцягнулі 256 грамадзянаў, якія знаходзяцца на ўліку ў органах унутраных справаў. Акрамя таго, у штодзённым рэжыме, у тым ліку выходныя і святочныя дні, да працаў прыцягваюць асобаў, якія адбываюць адміністрацыйны арышт. Усім пратаколы за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве, некаторым ужо вялікія штрафы. Сем'і, якія былі з дзецьмі, на ўлік у сацыяльна небяспечнае становішча. Грамадзянам Расіі дэпартацыя і забарона на ўезд у Беларусь на год. Праваабаронцы падсумоўваюць вынікі масавага затрымання ўдзельнікаў штогадовага злёту руху Rainbow Family, сям'я вясёлкі, на Віцебшчыне. Агулам у межах міліцэйскага рэйду ў лесе пад Расонамі затрымалі каля 350 чалавек. Людзей хапалі цэлымі сем'ямі, у выніку ноч у ізалятары былі вымушаны правесці некалькі дзяцей. Паводле міліцыі, арганізатары мерапрыемства не мелі дазволу ад мясцовых уладаў на яго правядзенне, а таму злёт у лесе быў незаконны. Улады вырашылі не павышаць цэнаў на тытунь, аднак пэўныя рэчы будуць каштаваць даражэй з 1 жніўня. Мабільны аператар МТС ад панядзелка ўводзіць новыя тарыфы на шэраг паслугаў. Сярод іншага вырасце кошт міжнародных тэлефанаванняў і хатняга інтэрнэту. Пра іншыя змены распавядзе Ірына Дарафейчук. Як і штоквартал, у жніўні падрасце бюджэт пражыткавага мінімуму. Сярэдні памер складзе 530 рублёў 37 копеек. Апроч сацыяльных выплатаў, што залежаць ад гэтай сумы, напрыклад, пенсіяў і дапамогі на дзяцей, павысяцца і дзяржаўныя субсідыі асобам, якія плануюць распачаць свой бізнес. Падрасце таксама памер дапамогі на падрыхтоўку да школы шматдзетным сем'ям. Заявы ад іх прымаюцца да канца жніўня. Памер дапамогі невялікі. Траціна бюджэту пражыткавага мінімуму на кожнае дзіця школьніка. Дзяржава пры гэтым усё больш рэгулюе, што набываць да школы. Гэтак дзяржстандарт зацвердзіў больш жорсткія патрабаванні да школьнага адзення. З 13 жніўня, каб патрапіць у гэтак званы зялёны спіс, адзенне мае быць пашытае на беларускім прадпрыемстве. А прынамсі палова сыравіны мусіць быць беларускай ці расейскай. Такі схематоз падтрымліваць беларускае прадпрыемства, калі зразумела, што Беллегпрам, яны тканіну вазьмуць з Камболя, які таксама там увесь у долгах, у запазычанасцях. Чыноўнікі і не хаваюць, што змены ўнеслі з ініцыятывы айчынных вытворцаў, але дэкларуюць. Я бы не хотела, чтобы после сегодняшнего выступления кто-то исказил информацию и воспринял это так, что тут сейчас заставят покупать белорусское. Поверьте, никто никого заставлять не будет. У працяг тэмы навучання з 1 жніўня афіцыйна пачынаецца абавязковае адпрацоўванне паводле размеркавання для выпускнікоў ВНУ і каледжаў. Але працягваецца і час адпачынкаў. Тыя, хто плануе ляцець у Егіпет, маюць памятаць, што ў жніўні гэтая краіна пачынае ўводзіць лічбавыя візы. Пачнуцца змены з аэрапорту Каіру. Наведваць жа памежную зону ва ўласнай краіне беларусам будзе прасцей. З 6 жніўня набудуць моц змены ў заканадаўстве аб ахове дзяржаўнай мяжы Беларусі. Між іншага, пашыраецца спіс дакументаў, што даюць права на перабыванне ў памежнай зоне. С 6 августа дополнительно включены пенсионное удостоверение, удостоверение инвалида, студенческий билет и билет учащегося.
Уладальнікам нерухомасці ў памежнай зоне больш не патрэбны будзе адмысловы пропуск. Болей жнівеньскіх зменаў на нашай старонцы belsat.eu. Ірына Дарафейчук, Белсат. Закрыць шенгенскую зону для Іспаніі. З такім заклікам звярнуліся міністр замежных справаў Італіі Антоніа Таньяні, прэм'ер Чэхіі Андрэй Бабіш і міністрка замежных справаў Фінляндыі Мары Рантанен. Рэзкія заявы прагучалі пасля таго, як з Марока ў Сэўту, паўночнаафрыканскі эксклаў Іспаніі, нелегальна прарваліся 60 тысячаў мігрантаў. Вядома пра смерць 34 чалавек. Таксама ўлады ў Рыме абвінавацілі Мадрыд у спрыянні гандлю людзьмі і стварэнні пагрозы бяспецы іншых еўрапейскіх краінаў праз наданне больш як 500 000 нелегалаў іспанскага, а значыць і агульнаеўрапейскага грамадзянства. Про ўзмацненне памежнага кантролю ўжо заявіла і Францыя. Прарыў агароджы вакол Сэўты адбыўся напярэдадні. Каб узяць сітуацыю пад кантроль і ўзмацніць мясцовыя аддзелы паліцыі, іспанскі ўрад накіраваў у анклаў вайскоўцаў. Прычынаю міграцыйнага выбуху называюць найперш пастанову Верхоўнага суда Іспаніі, які на пачатку ліпеня сцвердзіў, што мігрантаў, затрыманых у моры падчас спробаў трапіць у Сэўту, нельга адразу дэпартаваць назад. Фонд беларускай салідарнасці «Байсол» распачаў школьны збор для дзяцей палітвязняў. Мэта збору – 10 000 еўраў, якія дапамогуць падрыхтавацца да новага навучальнага года. Сабраныя сродкі пойдуць малым школьнікам як за мяжою, гэтак і ўнутры Беларусі. Летась гэткім чынам фінансава падтрымалі 166 дзяцей. Сутнасць гэтага збора – гэта перадусім дапамагчы самым малым, самым неабароненым, тых, хто пацярпеў несправядліва, таксама ў пэўным сэнсе ад рэпрэсіяў, калі рэпрэсавалі кагосьці з бацькоў, хтосьці знаходзіцца ў турме альбо перажыў турму. Акрамя таго, што гэта такі вельмі моцны удар па псіхіцы маладога чалавека, таксама памятаем, што турмы вяжуцца ў нас вельмі з вялікімі штрафамі, з вялікімі фінансавымі праблемамі для гэтых сем'яў. І гэтая дапамога, яна скіравана на тое, каб сабраць дзіця ў школу. Мы выплачваем па 100 еўра і запрашаем усіх далучыцца да гэтага збору. Аварыя ў Менску з удзелам адразу 6 аўтамабіляў. Кіроўца Ауді сутыкнуўся з Рено, які ад удару адкінула на яшчэ 2 аўты. Пасля гэтага Ауді перасекла паласу сустрэчнага руху, выехала за межы праезнай часткі і ўрэзалася ў рэкламны банер. Абломкі банера пашкодзілі яшчэ 2 прыпаркаваныя побач аўтамабілі. Мяркуецца, што кіроўца Ауді страціў за стырном прытомнасць, яго і яшчэ 2 удзельнікаў аварыі даставілі ў больніцы. У Беларусі нашэсце смаўжоў, надзвычай падобных да іспанскіх. Чаму ў нашай краіне ўсё часцей заўважаюць прадстаўнікоў гэтага ды іншых небяспечных інвазійных відаў і чым канкрэтна яны небяспечныя, адказы шукаў Ян Федарович. Смаўжы літаральна захопліваюць гароды ды газоны ў Беларусі. Он опасен тем, что он всеяден. Он питается практически всем, начиная капусты, клубника, даже молодые побеги кустарника съедает. Гаворка пра іспанскіх смаўжоў, прадстаўнікоў небяспечнага інвазійнага віду. Надзвычай падобных да іх істотаў днямі заўважылі ў Слуцку. Наших слимаков, наших слизней, хорошо поедают лягушки, ужи, ежики, а у испанского слизня слизь очень густая и горькая. И их просто не поедают наши защитники, скажем так, полей. Гэта не адзіны інвазійны від, які атабарыўся ў Беларусі апошнім часам. Гэтак у нашай краіне з'явіўся амерыканскі белы матыль. Спачатку ў 2019 годзе яго заўважылі ў Чарнобыльскай зоне. Насекомое, кормовой базой которого является листва клена ясенелистного или американского, и все обрадовались, что вот сейчас она сократит численность инвазионного вида клена американского, но эта бабочка успешно справилась с кленом и перешла на плодовые деревья. Пасля гэтага амерыканскі белы матыль распаўсюдзіўся па ўсім поўдні Беларусі. Цяпер у шэрагу раёнаў на Берасцейшчыне і Гомельшчыне штогод абвяшчаюць карантын. Гэтага матыля навукоўцы лічаць надзвычай небяспечным. Ягоныя вусені ядуць 234 віды раслінаў.
Вусені белага амерыканскага матылька вельмі хутка распаўсюджваюцца і вельмі шмат з'ядаюць лісце. Яны могуць пашкодзіць каля сотні розных дрэў і кустоўя. І вось зараз у цяперашніх умовах, якія склаліся гарачае лета, яны могуць даваць 2 і нават 3 пакалення. Іхныя гнёзды могуць аплесці цэлае дрэва даўжынёй да 2 метраў. Пры выяўленні гнязда рэкамендуюць яго зрэзаць і знішчыць. Але чаму гэтыя новыя віды ўсё часцей акупуюць Беларусь? Гэтыя расліны або матылькі, птушкі, жывёлы маюць сваіх ворагаў. А вось калі яны прыходзяць на іншыя тэрены, то яны тут не маюць ні хвароб, ні ворагаў, якія могуць з імі змагацца. І таму яны вельмі хутка захопліваюць гэтыя новыя тэрыторыі. Вольга Вераменька дадае, што пры адсутнасці натуральных ворагаў інвазійных відаў барацьба з імі кладзецца выключна на чалавека. Таму варта тлумачыць людзям захады бяспекі і тое, як менавіта супрацьстаяць небяспечным кузуркам або раслінам. Ян Федарович, Белсат. Чарговая хваля спёкі з тэмпературамі да плюс 37. Белгідрамет абвясціў на суботу чырвоны ўзровень небяспекі. Паводле папярэдніх прагнозаў, гарачае надвор'е захаваецца як найменей на тыдзень. Медыкі нагадваюць, чаго рабіць не варта і як абараніцца ад негатыўных эфектаў сонца. Марыя Сысой сабрала галоўныя парады. Новая хваля гарачыні ўжо ў Беларусі. У прагнозе на бліжэйшыя дні. Хоць і ёсць дажджы, але галоўная прычына для абвешчанага чырвонага ўзроўню небяспекі – спёка. Калі на поўначы краіны будзе каля плюс 25, то на поўдні чакаем да плюс 37. Тэмпературы рызыкоўныя для некалькіх групаў людзей. Лица с заболеваниями сердечно-сосудистой системы и пожилые люди. Также в группу риска входят дети. Способность адаптироваться к резким изменениям температуры у них значительно снижена, нежели чем у взрослого. В группе риска находятся люди с избыточной массой тела. Нахождение на открытом солнце чревато серьезной нагрузкой на их сердечно-сосудистую систему. Але бояться такой спёкі варта ўсім. Галоўная парада дактароў – хавацца ад сонца, калі ультрафіолетавы індекс вышэйшы за 3, то бок з 11 до 16 дня. Не забываць галаўныя уборы і выбіраць акуляры з абароны ад ультрафіолету, інакш расце рызыка катаракты. Не піць ледяную ваду і не сядзець пад вельмі халодным кандыцыянерам. Ад тэмпературных кантрастаў можна захварэць. А калі ў планах правесці шмат часу на пляжы, сцеражыцеся теплового удару. Рекомендовано переместить пострадавшего в тень, освободить его от стягивающей одежды, положить холод на голову. В случае теплового удара дополнительно холод или там лед положить в подмышечные паховые области. Также необходимо восстановить потери жидкости в организме, то есть напоить пациента водой, сладким чаем. Моцнае сонца таксама правакуе фотастарэнне скуры. Але гэта меншае зло, а большае, вядома, рак. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя захворвальнасці на меланому расце. І ў топе фактараў рызыкі шмат часу пад сонцам і сонечныя апёкі, асабліва ў дзяцінстве і падлеткавым узросце. Таму летам без сонцаахоўнага крэму ці SPF ніяк. Указательный и средний палец этого достаточно для того, чтобы намазать крем на лицо и шею. Вот то, что мы обычно защищаем от солнечных ожогов, достаточно тонкая кожа. Руки обычно не так страдают. Точно так же 50 миллилитров рюмочка, так? Это то, что вам нужно намазать на живот, спину, на ноги. Але які SPF выбраць? На фізічных ці на хімічных фільтрах? Французскі ці карэйскі? Крэм, спрэй ці стык? Усе небяспечныя і пасуюць, кажуць дактары. Галоўнае наносіць дастаткова і абнаўляць кожныя 2 гадзіны, калі вы на вуліцы ці асабліва на пляжы. Марыя Сысой, Белсат. Спадарства, перадусім памятайце пра цень і ваду. Беражыце ўласнае здароўе. На гэтым у аб'ектыве уся інфармацыя наперадзе студыя Белсат, якую падрыхтаваў мой калега Алесь Залеўскі. Вітаю, спадарства. Сёння ў нас першай тэмай гэта расійскія дроны, якія амаль перасталі залятаць у Беларусь. Лукашенко пачуў папярэджанне Кіева. Ну і навошта Украіна узмацняе на яго ціск? Спытаем у вядомага украінскага журналіста Дмітрыя Гардона. А у новай нашай рубрыцы «Цыганкоў высновы» Віталі задаецца пытаннем, чаму ўлады ставяць беларусам у прыклад эфіопаў і патрабуюць дысцыпліны як у войску. Усё гэта ўжо праз момант. Пра гэта таксама запытаемся спадарства ў нашай апытанцы ў чаце YouTube-трансляцыі. Заставайцеся з намі.
Добрый вечар, шановнае спадарства. Студыя Белсат, Алей Залеўскі. І Вітаўт Сіўчы. На пачатку мы, як заўсёды, у вас пытаемся ў YouTube-трансляцыі. Сёння чаму лукашэнкаўцы пагражаюць вяскоўцам арміі? Прагучала чарговая заява. 4 варыянты адказаў. Дбаюць пра эканоміку, свядома пужаюць, пагарджаюць людзьмі, інакш не ўмеюць. Галасуйце, цікава, што вы думаеце на гэты конт. Ну а мы адразу да першай нашай тэмы і першага нашага спікера. Сёння адносіны Кіева і Менску апошнім часам выглядаюць парадаксальна. Пасля жорсткіх папярэджанняў Украіны расійскія дроны амаль перасталі залятаць у Беларусь, а рэтрансляторы, якія яны маглі выкарыстоўваць, спынілі працу. Але адначасова офіс прэзідэнта Украіны перадаў у генеральную пракуратуру зварот аб магчымым крымінальным пераследзе Лукашэнкі за саўдзел у вайне. Чаго сёння хоча афіцыйны Кіеў ад Менску? Пра гэта не толькі пагаворым неўзабаве з украінскім журналістам Дмітрыем Гардонам. Ну а пакуль фактуры трошкі, яшчэ год таму расійскія дроны масава заляталі ў Беларусь на шляху да Украіны. У ліпені 2025-го такіх выпадкаў было прынамсі 96. У чэрвені сёлета 17, а за ўвесь ліпень толькі 1. Змена адбылася пасля таго, як Кіеў запатрабаваў ад Менску адключыць рэтрансляторы, якія маглі выкарыстоўваць расійскія беспілотнікі. Зеленскі папярэдзіў, калі Беларусь сама не развяжа праблему, гэта зробіць Украіна. Неўзабаве 4 рэтрансляторы перасталі працаваць. І вось цяпер МТС збіраецца аднаўляць пашкоджаную базавую станцыю Тонежы на Гомельшчыне, адзін з магчымых пунктаў гэтай гісторыі. Але на фоне фактычнага змяншэння дронавай пагрозы афіцыйны Кіеў робіць яшчэ адзін крок. Офіс прэзідэнта Украіны перадаў у генеральную пракуратуру зварот з просьбай разгледзець магчымасць крымінальнага пераследу Лукашэнкі за саўдзел у агрэсіі. І як мы анансавалі, вядомы украінскі журналіст Дмітрый Гардон знаходзіцца з намі на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Дмітрый. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, пачнем адразу так. Ад рэтранслятораў Зеленскі пагражаў ударамі па аб'ектах у Беларусі, але цяпер толькі адзін залёт маем з Беларусі за ліпень. Як гэта выглядае з Кіева? Лукашенко вось пачуў гэты ультыматум Зеленскага, і ці можна сказаць, што у выніку паміж Украінай і Беларусю афіцыйнай усталяваліся нейкі такі рэжым, дзе бакі разумеюць, што не могуць перакрочваць нейкія чырвоныя лініі. Ну, прынамсі, Лукашенко гэта разумее. Ну, надо знать Лукашенко. Лукашенко человек очень умный и очень трусливый. Я не буду повторять, и так всем понятно, что это международный военный преступник, который является человеком, поддержавшим вторжение Путина в Украину, оправдывавшим вторжение Путина в Украину и предоставившим Путину территорию Беларуси для вторжения в Украину. Сейчас он сильно напуган, он начинает рассказывать: нет, вы не знаете, как было, я когда-нибудь расскажу всю правду. Мы его правду видели, а я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И мы знаем, как все было, у нас хорошая разведка, все по нему есть. Но Лукашенко очень боится за свою жизнь, он очень хочет сохранить наворованные у белорусского народа деньги, поэтому он будет делать все для того, чтобы сохранить и жизнь, и деньги. Вернее так, и деньги, и, соответственно, жизнь, потому что для него это самый главный вопрос. У Лукашенко месяц, чуть больше назад, побывала наша делегация представителей государства Украина, где ему все рассказали наглядно, что если он и дальше будет предоставлять России территорию Беларуси для нанесения ударов по территории Украины, ну, значит, мы будем бить по территории Беларуси. Не по мирным белорусам, которых мы любим. Мы очень любим белорусский народ и относимся к нему с огромной симпатией и со всеми человеческими такими проявлениями, а именно по объектам, которые представляют для Украины интерес. А именно 2 нефтеперерабатывающих завода в Мозыре и в Новополоцке, которые являются локомотивами белорусской экономики, а также по Беларусь-Калию, который главный локомотив белорусской экономики. Мы разрушим их, мы разрушим военные объекты,
мы разрушим, не исключено, и дворец Лукашенко. Лукашенко, который хорошо видел удары Украины по Москве и по Питеру, понимает, что это не шутки, никто с ним церемониться не будет. Армии, чтобы защититься, у него нет, да и не будет армия впрягаться за него, потому что спасать жопу Лукашенко не входит в планы нормальных белорусов. Поэтому он прекратил то, что делал раньше, и думаю, что не будет этого делать больше. Особенно сегодня, когда все видят, весь мир видит, как украинские дроны, как у себя дома летают в небе над Россией. А что говорить о Беларуси? Вообще этот НПЗ в Мозыре 40 километров от нашей границы. Да на него и дроны можно не тратить, можно артиллерию ударить. И не будет НПЗ. Гаспадар Дмітрый, вось вы згадалі про тое, што Лукашенко паводзіцца вельмі палахліва, трусліва. Мы бачым, як ён баіцца свайго народу, бо рэпрэсіі масавыя працягваюцца, кожны дзень ёсць інфармацыя з Беларусі. Мы бачым, як ён проста кланяецца перад Пуцінам, баіцца Масквы, а цяпер бачым, як і нават баіцца і Украіны, баіцца Кіева. Атрымоўваецца, з трох бакоў яго ўжо заганяюць. Трусливые люди, они всегда, знаете, на понтах, когда дело касается слабых. А когда дело касается сильных, они тут же становятся на задние лапы. Это особенность Лукашенко. Он всю свою жизнь на посту президента Беларуси, а это уже 32 года, виляет вот так хвостом, как собака, ищет, где бы кому прислониться, притулиться. Главное — сохранить власть. Поэтому он играет всю жизнь и с Путиным, и с Западом, и с Востоком, и с Украиной. Это его обычное состояние, он и будет так играть. Это абсолютно лживый, неискренний человек, у которого правда только одна. Его личная безопасность, его личная собственность. И все, это все, что его заботит. Фразы, где он рассказывает о том, как он старается для белорусского народа, забудьте, это мерзавец патентованный и лжец первостатейный. Весь мир обошли кадры из нашего интервью 2020 года, еще до этих беспорядков в Беларуси, которые были связаны с фальсификацией выборов, которые он сделал. Когда Лукашенко, на мой уточняющий вопрос, вот я сказал, что Турчинов сказал мне, что Лукашенко пообещал ему, что с территории Беларуси российские войска не войдут в Украину. И Лукашенко дословно сказал: никогда, я Дмитрий пограничник, и повторил: никогда. Вот этот сраный пограничник запустил российские войска на территорию Украины в феврале 22 года, потому что он, как и многие в мире, как почти все в мире, в том числе и на Западе, был уверен, что 3 дня или 5 дней или месяц, и Украины не будет. Поэтому веры к нему никакой, он понимает только язык силы, и мы с ним будем разговаривать отныне и всегда только языком силы. Дмитрий, ну вот вы кажете, что нібыта Лукашенко зразумеў так гэтую мову сілы і дроны не лятаюць, але парадаксальна Кіеў працягвае павышаць ставкі у камунікацыі з Менскам, і офіс прэзідэнта Зеленскага накіраваў зварот у генпракуратуру, каб тая ўзбудзіла справу крымінальную супраць Лукашэнкі. Гэта таксама ціск, як бы там ні было. І вось на чым тут цяпер тады палягае гульня, чаго цяпер Кіеў канкрэтна дамагаецца ад Лукашэнкі? Вось гэтыя НПЗ, каб не дапамагалі Расіі, пра якія вы кажаце, ці у чым можа быць гаворка? Пра што? И в этом тоже. И вообще у него надо навсегда отбить охоту от любой помощи России, которая уже 4,5 года осуществляет беспрецедентную по своей жестокости, наглости и вообще, даже слова у меня нет, агрессию против Украины. Лукашенко должен жить в постоянном страхе, и мы это ему обеспечим. То бок это спецыяльная такая тактыка яго з раўнавагі, так, выводзіць, каб пастаянна гэты быў стрэс, то бок Кіеў стратэгічна вырашыў ужо ціснуць на Лукашэнку, што ўжо немагчымы такі варыянт, што, напрыклад, Александр Лукашенко нейкія робіць рухі, ці нават у гэтым інтэрв'ю але рабі, як і пазней той жа прэзідэнт Казахстана сказаў, што все трэба вайну сканчаць, так, замаражваць гэты канфлікт і дамаўляцца па сутнасці. Гэтага таксама мала?
Я вам скажу парадоксальную вещь. Лукашенко больше всех своих коллег по власти в бывших советских республиках, а ныне независимых государствах, больше всех своих коллег заинтересован в поражении России. Фраза парадоксальная, но абсолютно честная. Потому что, будучи таким очень ушлым и умным, таким колхозником, Лукашенко хорошо понимает, что если Россия, ну этого уже не случится, но тем не менее, проглотит Украину, Беларусь ляжет в течение суток. Поэтому Лукашенко очень хочет, чтобы Украина победила Россию. Это абсолютно точно, я вам говорю. Как хотят все руководители бывших постсоветских республик, ныне государств. Кому хочется усиления России? Никому. Всем хочется, чтобы Россия была слабой, чтобы она не протягивала свои руки к Казахстану, к Молдове, к Грузии, к Азербайджану. Все понимают, что ослабление России – это залог процветания этих государств. А Лукашенко понимает как никто, потому что у него союзное государство, потому что де-факто Россия уже оккупировала Беларусь, но он еще сохраняется как вот губернатор такой, как руководитель страны. С ним еще разговаривает Запад. Он очень хочет, чтобы Запад с ним говорил. Он так стелится перед Западом, он хочет, чтобы ему все простили, чтобы все забыли, и его преступное участие в агрессивной войне России против Украины. Никто ничего не забудет. Я был маленьким в советское время, был такой лозунг, везде висели эти плакаты о Второй мировой войне. Никто не забыт, ничто не забыто. Лукашенко никто не собирается забывать его преступлений. Мы бачым, што Лукашенко хоча, каб з ім размаўлялі, і ён не хоча нічога даць узамен, таму што рэжым працягвае свае гэтыя жорсткія практыкі супраць грамадзянаў, палітвязні застаюцца, жорсткія рэпрэсіі. З іншага боку, вы гаворыце, што Лукашенко можа быць зацікаўлены ў перамозе Украіны, як бы гэта парадаксальна не гучала. Аднак менавіта Расія утрымлівае ягоны рэжым, спансуе ягоны рэжым, можна сказаць, дапамагае трымацца яму ў Менску на штыках. У гэтай сітуацыі, падаецца, таксама ён не можа хацець, каб Расія зусім аслабла. Смотрите, Лукашенко ведет себя как чистый бандит. То есть он сначала понабирал людей, усадил их в тюрьмы, издевался над ними. Мы знаем, как он над ними издевался, и все это знают. А потом он начинал торговаться с Западом. А давайте я их отпущу, а вы мне санкции снимете с Беларусь-Калия. А давайте этих еще отпущу, вы мне что-то еще сделаете. А то ведь мы можем, знаете, я вот, видите, сколько тут мигрантов в Польшу рвутся, а мы можем еще то. Это чистый бандит, который ведет такие базары на стрелках. Но момент, когда с ним считались как-то, он уже прошел. И есть еще один момент, конечно, в его отношениях с Путиным. Лукашенко Путина ненавидит. И Путин ненавидит Лукашенко. И понятно почему. В принципе, когда-то мне об этом рассказывало несколько человек, в том числе познакомивший их Сергей Пугачев, у которого я брал много интервью. Это близкий друг Путина, бывший сенатор, миллиардер, который живет сейчас на Западе. Сергей Пугачев их познакомил и сказал, что неприязнь взаимная возникла у него на глазах уже. Но там корни другие. У Лукашенко были очень близкие отношения с Ельциным. Они были похожи даже фактурой. Два таких здоровых мужика, медведя. И Лукашенко был уверен, что Ельцин предложит ему стать президентом вот этого объединенного государства Россия-Беларусь. И когда появился этот Путин, эта мышь, этот такой какой-то вообще непонятный черт, маленький, я такой большой, я популярный человек, как, откуда этот Путин? Вот это причина ненависти изначальная. Ну и Путин ненавидит Лукашенко, потому что Лукашенко всегда Путиным искусно манипулировал. Он опять-таки торговался и продолжает торговаться с Россией, с Путиным. А вы нам дайте кредиты, а мы вам сделаем это, а вы нам еще денег подкиньте, а мы то. Сколько они ссорились прилюдно, сколько российские федеральные каналы поливали Лукашенко говном на глазах всего мира, когда Лукашенко был неуступчив. Это постоянная такая игра, но сегодня они стали ближе, как это опять-таки не парадоксально.
Их сблизило ощущение возраста, потому что оба уже старенькие дедушки. Их сблизило ощущение изгоев, потому что оба они изгои в мире. Как бы там Лукашенко не принимал американских представителей или Путин не встречался с Трампом где-то в Анкоридже. Это все эпизоды. На самом деле это два нерукоподаваемых мерзавца. Все знают им цену. И это тоже сближает, поэтому, когда они, как два дедушки на лавочке сидят и перетирают мировые проблемы, конечно, это уже такое сближение. При этом, что интересно, когда после встречи на Валдае, которая длилась почти 2 суток, Лукашенко полетел срочно к Си Цзиньпину в Китай, вот здесь вот по донесениям западных разведок Путин мог отправить Лукашенко к Си, чтобы Си публично попросил Путина остановиться по линии боевого соприкосновения, чтобы Путин мог сохранить свое лицо и сказать, просит наш друг Си Цзиньпин, пойдем навстречу нашему китайскому товарищу, другу и брату Си и остановимся. Но Си не пожелал ввязываться в эту историю. Си глубоко презирает Путина. Кроме того, в интересах Китая, чтобы Россия продолжала войну с Украиной, чтобы Украина хорошенько ее обтрепала, как общипанную курицу, и чтобы эта обтрепанная, общипанная, тупая Россия легла слабой страной к ногам Китая, который будет оставаться ее единственным и полновластным хозяином. Так, але варта прызнаць, што на той сустрэчы з Лукашэнкам спадар Сі прызнаў суверэнітэт Беларусі, так, непахіснасць і падтрымку суверэнітэту Беларусі. Гэта акурат адбывалася так на фоне тых размоваў пра магчымую другую спробу Расіі выкарыстаць тэрыторыю Беларусі для атакі. Потому что Беларусь очень нужна Си стратегически. В геополитическом плане Беларусь на сегодняшний день – это единственный выход Китая на европейский рынок. А европейский рынок – это самое главное место, где Китай может за огромные деньги продавать свои товары. То есть путь лежит, великий шелковый путь из Китая через Россию и Беларусь. Через Беларусь выход. Поэтому Беларусь крайне важна для Китая, крайне. Спадар Дмитро, прапаную тады трошкі, можа, адысці ад Лукашэнку, хаця, канешне, таксама тут будзе. Кіеў цяпер заўважна актывізаваў дыалог з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, са Святланай Ціханаўскай. Былі сустрэчы, і не адна, і ў Вільні, пасля ў Кіеве, і быў пасля форум, і спецыяльны прадстаўнік па Беларусі з'явіўся, спадар Чарнагор. Вось, і тут, але нам часам падаецца, калі вось глядзець па падзеям, што гэтую камунікацыю, гэты дыалог з Ціханаўскай Кіеў выкарыстоўвае вось выключна для менавіта ціску на Лукашэнку, як яшчэ адзін з інструментаў, таксама як эта крымінальная справа, як і гэтыя пагрозы ўдараў дронаў, так, па НПЗ і па інтэгралу. І на вашу думку, як вам бачыцца, наколькі вось гэты паварот Кіева менавіта да дэмакратычных сілаў, да альтэрнатывы, ён з'яўляецца стратэгічным, а наколькі тактычным? Я думаю, что это тактический ход, потому что, к сожалению, к моему огромному сожалению, я лично знаю Светлану Тихановскую, я делал с ней интервью большое в Вильнюсе в свое время. Вы понимаете, мы не видим в Беларуси такой оппозиции, которая бы могла надрать задницу Лукашенко. Не видим. К сожалению, мы не видели и во время протестов в Минске такого запала, как в Украине на Майдане дважды, когда украинцы готовы были за свои идеалы драться, применять оружие, захватывать районные отделения и областные отделения милиции, полиции и так далее. В Беларуси мы увидели чересчур интеллигентную оппозицию, увидели этих прекрасных белорусских протестующих, которые становились на скамейке, снимая обувь. Это символ, да, я понимаю, это символ белоруса. Чистота, аккуратность, такое непротивление злу где-то в глубине души. Но это не очень подходит для оппозиции, потому что оппозиция должна быть жесткой, недвусмысленной, и цель любой оппозиции – борьба за власть.
Сегодня мы не видим в Украине такой ожесточенной борьбы за власть со стороны оппозиции. Ну, Светлана Тихановская, прелестная женщина, все при ней. Но нет этого напора, нет этого огня, знаете, нет этой жесткости, которая необходима для настоящего оппозиционера. Поэтому то, что президент Зеленский встречался с ней, значит, наши парламентарии встречаются с белорусской оппозицией и так далее, ну, это тактические моменты, как элемент давления на режим Лукашенко. Пока в Беларуси не появятся те, кто захочет реально взять власть в свои руки и свергнуть Лукашенко, пока народ Беларуси не поддержит их в массе своей, не выйдет на улицы и не уйдет с этих улиц, как мы не ушли дважды, ну, толку не будет, извините, говорю как есть, это правда. Так, ну але і правда таксама у 2020-м все-таки народ выйшаў за Светлану Тихановскую, ну як сімвал магчымых пераменаў, так і новых выбараў, так па нармальным правілам. Ну і ў 2020-м таксама сярод грамадскасці і грамадства ў Беларусі, нягледзячы на тое, што і сапраўды не было нейкіх такіх правадыроў гэтых пратэстаў, яны ўжо сидзелі в турмах. Народ вышел, народ вышел. Так, народ вышел. Но народ ушел. Но народ ушел с улиц. Мы не уходили ночами. Так. Ночами не уходили. Я помню, как мы стояли вообще в 20-градусный мороз ночи напролет. Так, было такое в Киеве. Белорусы мои любимые вышли, пошумели и на ночь пошли домой. Так, ну так не делают революции, так не свергают Лукашенко. Так, ну там было конкретное опасение, я про тое, что, конечно, теперь про гэта уже после 22-го года, может, инакше размаўляется, але ў 20-м годзе было реальное опасение, что тое, что Путин пачаў рабіць у 22-м з Украінай, будзе зроблена з Беларусью, про это і былі пагрозы таксама, так, что Путин там нібыта аддаваў загады, что некая там Росгвардия стаяла ўжо на межах Беларусі, і унутры грамадства беларускага, як нашмат, ну, є тэрытарыяльна меншай краіны, так, як Украіна і народа, як украінскі народ, было гэтае разуменне, что у адваротным выпадку, так, можа быць яшчэ горш. Мы побачили Вы знаете, я видел Лукашенко тогда с экранов. Он уже стоял, он уже падал. Его надо было подтолкнуть. Подтолкнуть надо было. Он уже падал. Не подтолкнули, не дожали. Не дожали. Но это особенности вот этого прекрасного белорусского менталитета. Мы любим белорусов за это. Они очень такие добрые, хорошие, светлые, честные, красивые люди. Но вот этой жесткости не хватило. Особенность менталитета. Спадар Дмітрый, яшчэ хацелася вярнуцца да сучаснасці адносна гэтых кантактаў афіцыйнага Кіева са Святланай Тихановскай з прадстаўнікамі беларускай апазіцыі. Мы назіраем таксама пэўны кантраст. На высокім узроўні перад камерамі ёсць кантакты, але для беларусаў, якія жывуць ва ўкраіне, ўсё яшчэ застаюцца бюракратычныя перашкоды, ёсць абмежаванні нават для, напрыклад, сужэнцаў, вайскоўцаў, для людзей, якія самыя прайшлі праз фронт. Усё роўна мы бачым, што ўсё яшчэ бюрократычная машина не павярнулася тварам для беларусаў, якія падтрымліваюць Украіну і жывуць ва ўкраіне. Ці на вашу думку, вось зараз гэты момант можа паспрыяць нейкім зменам, што ўрад Украіны трошки інакш будзе ставіцца да грамадзянаў Беларусі унутры Украіны? Ну, я только за это. Тем более, что белорусы смело сражаются с российской военной машиной в рядах украинских вооруженных сил. И мы это знаем, мы благодарны этим отважным белорусам. И мы это помним всегда. И погибли многие белорусы за Украину. Поэтому, безусловно, вот эти моменты, которые существуют, безусловно, надо это решать. Но у нас, к сожалению, идет тяжелейшая война, и государство не успевает все делать. Сегодня все силы направлены на фронт и на перенос войны на территорию России, что мы с успехом делаем, опять-таки, блестяще на глазах у всего мира. И это вызывает восхищение везде, от Южной Кореи до Соединенных Штатов Америки. Спадар Дмитро, у нас застаецца літаральна 2 хвіліны, але хочацца задаць, на мою думку, 2 важных пытання. Першае пытанне – гэта датычна вось цяпер падзеі ўнутры Украіны, гэтых пратэстаў і змены кіраўніцтва ў арміі. Так, на вашу, што вы чакаеце ад гэтых зменаў, ад гэтых сітуацый, што вось там праз месяц ці 2 скажаце, так,
гэта адбылося да лепшага, якіх вынікаў вы чакаеце? І другое пытанне ўжо пра хутчэй заканчэнне вайны, вашыя чаканні не тое, калі вайна закончыцца, а пра тое, як яна закончыцца, вось пра той момант, калі вы можете сказаць, што вось цяпер пачалося заканчэнне вайны. Вось да якой кропкі мы ідзем? По поводу протестов из-за отставки министра обороны Михаила Федорова. Я горжусь своей страной, вы знаете, даже в том, что даже во время войны, страшной войны, люди выходят на улицы, отстаивают свои ценности, и президент говорит, правильно делают, что выходят. Это важно, это элемент демократии, и при этом эти люди не расшатывают государство, находящееся в состоянии страшной войны. Это очень важно, это демократия в действии. Я не могу представить, чтобы в России вышли люди не то что во время войны на улице, а просто чтобы вышли, даже до войны. Вот, и точно так же это нельзя представить сегодня в Беларуси, чтобы кто-то вышел на улицы. А у нас в Украине выходят, это развитая такая европейская демократия. Чем закончится, все не знаю. Мне кажется, что голос улицы услышан, но Михаила Федорова вряд ли вернут в кресло министра. Мне так кажется. Посмотрим. Теперь, что касается конца войны. Путин не собирается заканчивать войну, пока не захватит Донбасс. Захватить Донбасс Путину не удастся. Поэтому сейчас все будет решаться в экономическом плане. Удары Украины по территории России преследуют стратегическую цель уничтожения российской экономики и доведения ее до такого состояния, чтобы она не смогла поддерживать войну. Я не скрою, мы к этому близки. Я еще скажу про окружение Крыма. Сейчас, опять-таки, мы окружаем Крым и хорошо справляемся с этим. Что касается ударов по России, я вам скажу программу «Максимум». Мы уничтожим сейчас Валберис, мы уничтожим Озон. Валберис – это крупнейший заемщик банка ВТБ. Банк ВТБ – крупнейший банк России. После этого банк ВТБ ляжет, вслед за ним лягут остальные российские банки, начнется хаос, паника, людям не будут выдавать денег, их сбережения, начнется паника на фоне ударов по НПЗ и лишению России бензина, а у нас еще кое-что есть в планах, на фоне того, что украинские баллистические ракеты полетят по Москве уже осенью, и то, что они снесут там очень много важных объектов, от Лубянки до завода Хруничева, я точно это понимаю, и никто их не сможет сбить на первых порах, а лететь будет много. Поэтому, исходя из всего этого, я думаю, что конец для России будет страшным. И наша победа заключается не в окончании войны по линии разграничения, не в окончании войны, когда мы выйдем на свои границы. Нет, иметь под боком эту страшную, безумную обезьяну с гранатой отвратительную, это вечная угроза. Поэтому для нас окончание войны, победное окончание войны, это полный развал России как государства. И мы сейчас, все, что мы делаем, направлено на это, на развал России и прекращение вот этой вечной угрозы, которую она несет не только Украине, но многим странам. И поверьте мне, как только война закончится победой Украины, буквально в течение месяца начнутся падения режима Лукашенко, заберет свою территорию Приднестровья Молдова, заберет эту Калининградскую область, Кенигсберг, Германия, заберет Япония, Курильские острова, заберет Финляндия, Карелию, изменится полностью карта мира. Все сегодня зависит от Украины и от ее партнеров, которые помогают ей в борьбе против русского фашизма. Дякую, Дмитро. Ну, дякую. Як ви кажете, аби справдилося, бо тим більше, як ви казали, колькі зацікавлених боков у такім заканчэнні вайны і краінаў вакол Росіі. Господар Дмитро, дякую вялікі, што далучыліся да нашага эфіру. З намі на сувязі быў вядомы украінскі журналіст Дмітрый Гардон. А цяпер, спадарства, праграма цыганкоў «Высновы».
Лукашенко зноў знайшоў галоўную праблему беларусаў, недахоп дысцыпліны. Уласна, пра гэта сёння аўтар, аналітык нам распавядзе, і Віталь Цыганкоў ужо зайшоў у нашу студыю. Спадар Віталь, каб тут не зацягваць, адразу перадаем слова. Так, ну і, відаць, цяжка будзе пасля метро. Віталь, табе аж такі эмацыйны ўзровень дасягнуць з нашай беларускай тэмай такой про дисциплину. У меня так само трошки есть эмоции и факты, тому переходим до программы. Сёння абмяркуем, чаму Лукашенко загаварыў пра дысцыпліну і чаму ўлады хочуць, каб беларусы працавалі як эфіопы, моўчкі, дысцыплінавана і без абурэнняў. Пішыце, дарэчы, у каментарах, ці сустракаліся вы з парушэннем сваіх працоўных правоў і ввогуле, як цяпер выглядаюць вашы адносіны з працадаўцамі. 30 жніўня Александр Лукашенко прылецеў у Берасце. Ён адразу выказаўся пра дысцыпліну, якая, паводле яго слоў, добрая толькі там, дзе ён праехаў. У чарговы раз вызначыў самую галоўную праблему беларусаў. Самая главная проблема наша – отсутствие дисциплины. Технологической и, как говорили раньше, трудовой дисциплины. Надо наш народ, людей, хоть это не популярно с моих уст, приучать к дисциплине. Лукашенко і далей працягваў гаварыць і за некалькі хвілінаў сказаў слова «дысцыпліна» ажно 6 разоў. Выглядае, што для яго это нейкая ідэя фікс і мара аб правільнай, на ягоную думку, мадэлі ўладкавання грамадства. Гэтую мадэль, якая склалася за апошнія 30 гадоў, можна апісаць так. Дзяржава ведае, што трэба рабіць, кіраўнік ставіць задачу, чыноўнікі бездакорныя выконваюць і спускаюць уніз да насельніцтва, якое павінна моўчкі і дысцыплінавана працаваць і не аспрэчваць прынятыя рашэнні. У гэтай мадэлі галоўная праблема краіны не неправільнае рашэнне наверсе, а недастатковая дысцыпліна пры іх выкананні. Дысцыпліна выступае асноўным і ці не адзіным механізмам кіравання ў краіне. Не дыскусія ідэяў, не канкурэнцыя, незалежныя інстытуты альбо эканамічныя стымулы. У гэтай мадэлі таксама лічыцца, што калі все будуць дастаткова, зноў скажу это слово, дысцыплінаваныя, то сістэма будзе працаваць эфектыўна. У гэтай мадэлі дзяржава выступае як гаспадар і выхавацель, а не той інстытут, які аказвае паслугі грамадзянам і падсправаздачны ім. Лукашенко ўжо 100 разоў даказваў, якія ён мае ўяўленні пра адносіны паміж дзяржавай і грамадзянамі. Ён любіць гаварыць пра грамадзян як пра людзей, якіх трэба вучыць, прывучаць, накіроўваць. Неразумны народзец, які не заўсёды падтрымлівае і ўспрымае мудрыя рашэнні кіраўніцтва. Я пра гэту мадэль не скажу лепш, чым пра гэта жорстка выказаўся гурт Ляпіс Трубяцкі ў сваёй вядомай песні «Ружовыя акуляры». Давайте паслухаем. Держава тебе гарантуе жыццё, жарка, скварка, ланцуг, вось і ўсё. Толькі маліся штандартам улады, глядзі па БД святую нараду. Дарэчы, лідара гурта Сергея Міхалка ў гэтыя дні завочна судзяць у Менску за абразы Лукашэнкі. Такім чынам, кажучы пра неабходнасць прывучаць народ да дысцыпліны, Лукашенко мае на ўвазе не толькі заклік да арганізаванасці, але больш шырокую ідэю. Грамадзяне павінны бездакорна выконваць правілы і рашэнні ўлады, а дзяржаўныя органы забяспечваць гэта больш рашуча і сувора. Але ж улады ўжо хочуць, каб беларусы не толькі працавалі моўчкі, але і каб працавалі шмат, без продыху. Нашмат болей часу, чым цяпер. Памятаеце тую славутую заяву генеральнай дырэктары Камволя Тацьяны Лугіной, што беларусы працуюць горш, чым індусы ці эфіопы. Лугіна расказала, што спытала ў індыйскага партнёра, ці можа ён мне даць на год-два некалькі прадзільшчыкаў. У іх мужчыны гэтай справай займаюцца. На что он мне сказал: я с удовольствием вам бы дал, но, говорит, я не могу дать, потому что вы работаете по 8 часов, у нас работают по 12. У вас работают все медленно, и я не хочу, чтобы мои люди замедлили темп. І далей гэта начальніца прывяла ў прыклад беларусам яшчэ і эфіопаў. У нас ёсць эфіопы, якія па нашых мерках за прымальны ўзровень аплаты выконваюць гэтую працу і адчуваюць сабе цудоўна. І першы час эфіопы казалі: дайце больш працы, дайце больш працы.
Вот уявіце, калі чыноўнік альбо кіраўнік дзяржаўнага прадпрыемства кажа, што беларусы працуюць недастаткова старанна ў параўнанні з эфіопамі ці індусамі, то гэта азначае некалькі рэчаў. Па-першае, такі нахабны перанос адказнасці за эканамічныя цяжкасці з сістэмы на работнікаў. Любы сусветны опыт падказвае, што праблема не ў тым, колькі гадзін працуе працаўнік, а ў тэхналогіях, у мадэлі кіравання, інвестыцыях, доступу да рынку. Людзі ў бедных краінах сапраўды працуюць нашмат болей, чым, напрыклад, Еўропе. Але на ўзровень жыцця колькасць гадзін, праведзеных на працоўным месцы, амаль не ўплывае. Менавіта еўрапейцы, дзе ўзровень даходу сацыяльнай абароны найвышэйшы, працуюць найменш. Напрыклад, сярэднестатыстычны немец працуе 1340 гадзінаў у год. І гэта прыкладна на 30-40% менш, чым у сярэдняго мексіканца альбо работніка ў краінах Паўднёвай Азіі. Але за гадзіну працы немец альбо датчанін звычайна стварае ў некалькі разоў больш эканамічнай вартасці. Лепшыя тэхналогіі, больш капіталу на аднаго работніка, лепшая адукацыя, арганізацыя працы, больш якасная інфраструктура. Китайцы яшчэ не так давно працавалі па 10 гадзін 6 дзён у тыдзень. Только в 95-м годзе там вели пяцідзёнку. Але заставаліся ў поўным жабрацтве. Пакуль у 80-х годах не адмовіліся ад планавай эканомікі, дазволілі прыватны бізнес, адкрылі рынкі, заахвочвалі інвестыцыі. Беларускі работнік на сучасным прадпрыемстве можа працаваць вельмі інтэнсіўна, але калі абсталяванне састарэлае альбо прадпрыемства працуе на малаэфектыўным рынку, прадукцыйнасць працы будзе саступаць гэтаму паказчыку ў больш развітых краінах. Ты можаш 10 гадзінаў у дзень тачыць нейкія дэталі, але ў іншай краіне больш прасунутая тэхналогія, робот зробіць іх за некалькі хвілінаў. Так што дакладна не тыя працаўніцы камволі, якія абмяркоўваюць квашаную капусту, вінаватыя ў тым, што прадпрыемства мае мільённыя даўгі, малыя заробкі і нізкую эфектыўнасць. Пры гэтым асноўная колькасць грошаў у бюджэт паступае ад падаткаў з прыватнага капітала, а не ад гэтых стратных дзяржаўных прадпрыемстваў. А словы Лугіной таксама сведчаць пра настойлівае жаданне ўладаў прасунуць прыцягнення таннай замежнай працоўнай сілы ва ўмовах дэмаграфічнага спаду і дэфіцыту кадраў. Начальству хочацца, каб беларусы, як тыя эфіопы, казалі «дайце больш працы, дайце больш працы». Гэта я цытую Лугіну. І пры гэтым не патрабавалі б ніякага падвышэння заробку. Ну а паколькі такіх казачных беларусаў амаль не знойдзеш, то варта пачаць іх замяняць на мігрантаў з бедных краінаў, якія нічога не патрабуюць. Дарэчы, гэтай тэме працоўнай міграцыі быў прысвечаны адзін з папярэдніх выпускаў маёй рубрыкі, спасылка вы знойдзеце ў апісанні на YouTube. Так што дысцыпліна, дысцыпліна і яшчэ раз дысцыпліна. А хто не згодны так працаваць, таго войска. Вось што цяпер прапануе беларусам улада Лукашэнкі. Такія на сёння невясёлыя высновы Цаганкова. Дзякуем Віталю за гэты аналіз. Можна падсумаваць, на жаль, таксама нямецкімі словамі з гісторыі Арбатмахфрай. Так, што ў такім стылі. Таксама, бачыш, тут колькі. Што ў нас наперадзе? Наперадзе яшчэ мы не развітваемся, а агляд жыцця ў рэгіёнах краіны. Гэту рубрыку мы робім у супрацы з выданнем «Багамедыя». Пачнем з Віцебскай вобласці, дзе падлеткі, якія ўладкаваліся на летнюю падпрацоўку праз БРСМ, сцвярджаюць, што замест абяцанага заробку атрымалі толькі расчараванне. Школьнікі працавалі на прадпрыемстве «Віцебскае насенне траваў». Паводле сваякоў адной з дзяўчат, тыя 9 дзён выходзілі на працу з 8:30 да 17 гадзіны. Дзецям казалі, што аплата будзе пагадзінная, таму яны разлічвалі атрымаць значна большую суму, але пасля працы ім проста далі падпісаць акты і за 9 дзён. Адзін з падлеткаў атрымаў 206 рублёў 90 копеек. У дакументах аказалася, што за гэты час ёй залічылі ўсяго 10 мяшкоў насення. Гэтая гісторыя хутка разышлася ў сетках, атрымала сотні каментароў. Беларусы пачалі масава апавядаць пра ўласны досвед сезоннай працы з БРСМ. Людзі пішуць, што падлеткам нярэдка давалі падпісаць дамову ўжо пасля пачатку працы. Абяцаныя ўмовы змяняліся, а заробкі аказваліся ў некалькі разоў меншыя за чаканне. Большасць прэтэнзіяў гучыць не да працадаўцаў, а менавіта да БРСМ. Каментатары пытаюцца, чаму арганізацыя, якая ў тэорыі павінна дапамагаць школьнікам знайсці сумленную падпрацоўку, не абараняе іхных інтарэсаў. Бацькі ж кажуць, што пасля такога досведу ўжо не раілі б дзецям шукаць працу праз БРСМ.
Ну і яшчэ перад развітаннем даму рады гісторыю з Бабруйску, не Бабруйску, а Берасцейшчыны, але пачнем ад Бабруйску. Там камунальнікі нарэшце вычысцілі затоплены фекаліямі падвал, але толькі пасля таго, як праблема атрымала розгалас у соцсетках, а потым дайшла і да нашага эфіру тут. Да гэтага жыхар дому нумар 5 на вуліцы Маскоўскай каля месяца безвынікова звяртаўся ў службу 115 і спрабаваў дамагчыся развязання праблемы. А вось у Камянецкім раёне Берасцейшчыны падобная гісторыя пакуль не мае шчаслівага фіналу. Тут нават відэазварот у сетках і ўвага журналістаў не дапамаглі людзям вярнуць нармальнае водазабеспячэнне. Жыхары вёскі Нікалаева ўжо каля 2 месяцаў застаюцца без вады. Мясцовая жыхарка распавяла, што ў цёплыя дні вада можа знікаць цалкам, а ўвечары яе часта няма зусім. Для сям'і з 4 дзецьмі гэта сталася сур'ёзнай праблемаю. Дзеці гуляюць на вуліцы, муж працуе камбайнерам, але пасля цяжкага дня нават памыцца не заўсёды магчыма. Пры гэтым паводле жанчыны рахункі за ваду надалей прыходзяць. За месяц, калі палову часу вады амаль не было, сям'я атрымала жыроўку прыкладна на 100 рублёў. Камунальнікі тлумачаць сітуацыю рэканструкцыі водазабору і мадэрнізацыі сістэмы. Спадарства, на пачатку нашага эфіру мы пыталіся у вас, чаму лукашэнкаўцы пагражаюць вяскоўцам арміяй. 64% лічаць, бо інакш лукашэнкаўцы проста не ўмеюць. 19% кажуць, што лукашэнкаўцы пагражаюць людзьмі. 14% лічаць, што проста свядома пужаюць, а дбаюць пра эканоміку славутыя 3%. Ох, паспелі. І на гэтым завяршаем сённяшні эфір. Алесь Залеўскі і відэасілчык. Сёння мы для вас працавалі. Усяго найлепшага. Зычым добрага вечара. Пакуль.